Вітаю, шаноўнае спадарства, з вами падкаст футбол паўсюль. З вами, як заўсёды, я Мікіта, з вами, як заўсёды, Паўлюк, і сёння зноў да нас далучаецца Арцём. Прывітанне. Прывітанне, сябры. Сёння, як заўсёды, паразмаўляем пра лігі. Сёння яшчэ паразмаўляем пра лігу чэмпіёнаў, бо адбылося лёсаванне, і таксама паразмаўляем пра новы фармат. Пра гэта мы яшчэ трошкі размаўлялі некалькі месяцаў таму, але вось гэты новы фармат ужо да нас падышоў. І паразмаўляем, ці каманды будуць да них падрыхтаваныя ці не, бо трансферны перыяд ужо зачынены. І мне здаецца, што да некаторых камандаў могуць быць пытанні, ці яны насамрэч будуць гатовыя да большай колькасці гульняў. Ну а пачаць мы можам з Англіі. Мне здаецца, што ўсе каманды ў гэты уикенд правялі, можа не ўсе матчы былі вельмі цікавыя, але ўсё ж такі паказныя пра стан, у якім яны знаходзяцца. Ну і першы матч у нас быў Арсенал-Брайтон. І як і штотыдзень нам прыходзіцца размаўляць пра суддзяў. І тут пытанне, суддзя, напэўна, паўплываў на гэты матч, але ці там была чырвоная картка, як вам здаецца? Ну, хутчэй за ўсё была, чым не, бо як бы па літары закона Райс адкінуў гэтую мяч, які нібыта хацеў там гулец Брайтона хутка ўвесці. Там, безумоўна, потым уже падымалось пытанне, што ён як бы каціўся, але здаецца, сам Райс прызнаў, што да, гэта была мая памылка, што я адкінуў гэты мяч і, як бы выдаленне па справе. Там потым уже ж узнікалі яшчэ шмат пытанняў, што і гульцы Брайтона білі мяч пасля свістку, ім не давалі жоўтую там, і гэта, карацей, да суддзяў у гэтым матчы было шмат пытанняў. Ну, а Брайтон, застаўшыся ў большасці, скарыстаўся. Вось як заўсёды. У мяне пытанне, пытанне да суддзі, бо яны даюць вось у гэтай сітуацыі чырвоную картку, але ў іншых момантах картку амаль ніхто амаль ніколі не дае. Такіх сітуацыяў у матчы з дзясятак заўсёды, але вельмі выбарча даюць ці там жоўтую, ці ў гэтай сітуацыі другую жоўтую. То бок мне часам здаецца, што яны вось шукаюць момант, дзе зрабіць так, каб гэта выглядала горш. Не думаю, што прям так прынцыпова, просто магчыма, там як бы суддзя ўзяў на аловак Райса менавіта, там, я памятаю, былі спрэчкі, здаецца, у яго там цягам матчу, і вось суддзя праявіў прынцыповасць тут. Безумоўна, ён мог бы не даваць, але... Я думаю, тут просто згуляла ролю тое, што Райс атрымаў жоўтую у самым канцы першай паловы, і, можа быць, просто чыста эмоцыі нават арбітра, хаця, канешне, арбітр такая прафесія, такая пасада нават на поле, якая прадугледжвае стрымліванне сваіх эмоцый і прыняцце рашэнняў даволі нейтральна. Але тут, можа быць, згуляла тое, што ў канцы першай паловы ён вынес папярэджанне Райсу, і спачатку другой паловы пачынаецца, не тое самае, але зноў Райс у цэнтры ўвагі. Можа быць, гэта малая разбежка, толькі перапынак аддзеліў дзве карткі, і магчыма, што гэта мела сваю ролю. Так, гэта магчыма, але заўсёды шкада, што калі клуб так губляе пункты. Хаця заўсёды ў гэтай сітуацыі можна таксама сказаць, што ў Брайтана працягваецца добры пачатак сезону, як і ў мінулым сезоне, так і ў гэтым. Яны працягваюць набіраць пункты. Мне падаецца, Брайтан у гэтай гульні як бы нічыю мінімум заслугоўваў. Мне падаецца, не было там такой уже вялізнай перавагі Арсенала, там 2 моманты на сваім полі, не ведаю. І гол такі нетыповы для Арсенала, там закінулі, штосьці адбароліся, это як бы не вельмі тыповы гол для Арсенала. Брайтан просто паказвае, што яны добра падрыхтаваныя, і асабліва калі ім даць козыр у
ну, такім выглядзе як +1 гулец на полі, то яны ім карыстаюцца напоўніцу. Хаця у абарону Арсенала можна дадаць, што нават у меншасці у іх было 2 моманты, калі яны павінны былі Так. падвоюваць перавагу, ну і як бы спакойна завяршаць гэту гульню, нават гуляючы ў меншасці. Былі Так. моманты, да. І вось, шчыра кажучы, можа так адразу закранаючы матч Манчестер Сіті, заўсёды ўсе кажуць, бо гэта заўсёды факт, што Манчестер Сіті вельмі паволі пачынаюць сезон. Ну, матчы з Чэлсі было бачна, што яны зусім не ў форме, але матчы ідуць, а Холанд паказвае, што ён у форме, і шчыра кажучы, там і пацягнуліся іншыя да яго, і Манчестер Сіті ўжо гатовы набіраць пункты, і цяжка сказаць, дзе ён будзе гэтыя пункты губляць, бо я, шчыра кажучы, чакаў больш ад Вэстхэма, і можна нават там, калі мы паглядзім моманты, якія былі у Вэстхэма, напрыклад, быў адзін момант, у которым Кудас, напэўна, павінен быў страляць, і каб зрабіць лік 2-2. Але вось гэтыя моманты у Вэстхэма, гэта першы, у якім яны стралілі, другі, у якім не атрымалася, і вось толькі там у апошнія 15-20 хвілінаў ужо Вэстхэм няблага валодаў мячом. Але першая палова гэта проста такая дамінацыя Манчестер Сіті, што цяжка сказаць, што з імі рабіць. Самае цікавае, што Гвардыёла як бы сказаў, што ну вось наша перадсезонка скончылась. Пасля гэтай гульні, пасля міжнароднай паўзы мы пачнем гуляць у сапраўдны футбол. Ну, а што тычыцца шалёнай формы Холанда, бачыў статыстыку, што у яго жніўні самыя прадуктыўныя месяцы, ён там забівае больш за ўсё галоў, хаця жнівень это як бы з сярэдзіны пачынаецца звычайна, і там матчаў зусім мала, а вось у яго там мусіць нават на 3 галы больш, чым у сярэдняй у любым месяцы. То бок для Холанда гэта не ў навізну, і тут ён як бы не быў на Еўра, вельмі добра падрыхтаваўся. Бачна, што гэта не проста галы там у пустыя варота, і бачна, як ён і з абаронцамі можа пазмагацца, як ён цудоўна адкрываецца, як ён там перакідвае гэтыя мячы і забівае проста ў любыя куты. Ну, Холанд проста машына на дадзены момант. Ну і зразумела, што як бы Гвардыёла кажа, што у нас можа там не быць таго гульца, але калі ў нас ёсць такі Холанд, то мы перамагаем. Таму да, Ман-Сіці зараз выглядае дамінуючай сілай. Ну, паглядзім, як бы калі яны так кажуць, што гэта яшчэ толькі была падрыхтоўка да сезона, ну, вельмі цікава. Ну так, фактычна ж самыя галоўныя выклікі наперадзе, самая галоўная яшчэ Ліга чэмпіёнаў, все іх паперадзе ідзе, а яны ўжо, ну, той же Холанд, ён ўжо загнаў столькі галоў, як некаторыя асноўныя нападнікі за ўвесь сезон. Так што тут, конечно, гэта майстар-клас. Холанд это, конечно, ўзровень. Ну і да складу так Манчестер Сіті і Лігі чэмпіёнаў мы паразмаўляем пра гэта пазней. А можна хуценька вось закрануць Лестер, Астон Вілла і Ньюкасл Тоттенхэм. Астон Віллы нібы быў такі добры ўпэўнены матч да моманту, калі яны не прапусцілі. Усё ж такі, мне здаецца, і Астон Вілла не павінная прапускаць супраць такой каманды, як Лестер. Ну і Лестер не меў аж вялікай колькасці момантаў. Як вам падаецца, ці яны яшчэ патрабуюць часу, каб увайсці ў сезон Астон Вілла, ці ўсё ж такі, можа, яны не будуць настолькі ўпэўненыя, як былі ў мінулым сезоне? Ну, я думаю, безумоўна, ім яшчэ патрэбен час, як бы прыйшлі новыя гульцы, там сярэдзіна поля змянілась, усё як бы гэта патрабуе пэўнага часу. Тым больш там той жа Воткінс, які важлівую ролю ў мінулай кампаніі адгуліваў, ён як бы толькі вярнуўся там з Еўра, хоць ён і не гуляў шмат, але быў у складзе там, ну, ўсё адно у лагеры Англіі, таму, магчыма, ён не ў лепшай форме. Таму, да, Астон Вілла будзе дабіраць, я думаю, і ў абароне дадасць. Ну,
Я думаю, Астон Вілла па першых вось гэтых матчах, нават калі з Арсеналам яны там прайгралі, яны ўсё адно зараз як бы высока ранжыруюцца, каб за топ-4 зачапіцца там ці за топ-5. Так, я згодны, што у іх наперадзе яшчэ Еўракубкі, у іх гульня на некалькі фронтоў, чаго для Астон Вілла не звыкла так гуляць, і таму у гэтае ўзмацненне было таксама пад розныя фронты каманды. А Лестер просто такая зубастая каманда. Я бы не сказаў, што яны нечым вылучаюцца з таго, што я бачу ў іх выкананні. Яны просто чапляюцца за свае шансы, яны з Тоттенгемам гэта паказалі, і зараз з Астон Віллай все, што могуць. Той же самы Вардзі вечны гуляе ў атацы, рабілі што маглі. Вось Астон Вілла будзе дабіраць, так я згодны з гэтым. Ну, а Ньюкасл, бо вось я больш чакаў, тут нават не толькі Ньюкасл, так і Тоттенхэм, канешне. Зноў жа можам павярнуцца да таго, пра што мы размаўлялі ў мінулых падкастах, пра тое, што Тоттенхэм вельмі нестабільны, невядома, чаго ад іх чакаць. Вось, а пра Ісака мне хацелася дадаць, нягледзячы на тое, што ён вось страліў гол, таксама такі невыбуховы пачатак сезону ў яго адбываецца. Ну, там агулам, здаецца, сам Ньюкасл так не вельмі добра. У матчы з Тоттенхэмом яны ўвогуле, можна сказаць, як там прынята казаць, адскачылі, просто адбівались да пэўнага моманту. Ну, магчыма, гэта быў іх не такі план на гульню, што вытрымаем і адшукаем свой момант, але з такой колькасцю шансаў, якія стварыў Тоттенхэм, каманда з Лондона павінна была спакойна забіраць 3 пункты. Мне спадабалася, што Хау вось сказаў, што мы знайшлі як перамагаць у матчах, у которых мы дрэнна гуляем. Ну, вось на пачатку сезона ў іх такое ёсць. Як бы яны там і ў меншасці былі, і потым нічыю вырвалі на апошніх там хвілінах. І вось зараз з Тоттенхэмом таксама, можна сказаць, вырвалі перамогу там у адзінай атацы ў другой палове. Ну, у другой, ладно. У пачатку другой паловы была ў іх падобная атака, і потым контратака ў канцы. І вось яны як бы на контратаках, не ведаю, пра што гэта сведчыць. Трэба яшчэ паназіраць трохі, але калі будзе такі стыль Ньюкасла, не ведаю. Ну, ім усё ж такі цяжка, што яны амаль нікаго не купілі. І тым больш, што яны нікаго не купілі, каб падысці да наступнага ўзроўня. Яны гуляюць тым жа самым складам, а цяжка без трансфераў прагрэсаваць. І вось тут дзіўна і цікава, бо і Хау таксама пра гэта казаў на прэс-канферэнцыях, што клубу трэба пачаць больш зарабляць, каб мы маглі купляць новых гульцоў. Але ўсё ж такі, для мяне гэта неяк дзіўна, бо іншыя клубы, вось, напрыклад, Астон Вілла, я не думаю, што яны зарабляюць больш, а і тая каманда мае багатых уладальнікаў. Вось чамусьці мне здаецца, што найслабейшы пункт пакуль што ў Ньюкасла гэта проста трансферы. Ну, Ньюкасл, што тычыцца вось гульні з Тоттенхэмом, яны ж гулялі як там перад гэтым у Кубку Лігі, і там таксама неяк у іх асноўны склад быў, у іх, я так разумею, зусім з ратацыяй там кепска. І то бок адчувалася, што ўжо ў другой палове Тоттенхэм як бы насідаў, а ў Ньюкасла як бы энергія сканчалась. Але яны вытрывалі, дзесьці пашанцавала, вось. То бок, у Ньюкасла, я так зразумеў, задача стаіць на гэтым сезон ізноў пастарацца там зачапіць кім-небудзь трафей і прабіцца ў Еўракубкі. Не факт, што гэта Ліга чэмпіёнаў будзе, там Ліга Еўропы. Ну і так, калі паглядзець, прабач, я толькі на секундку, у Ньюкасла ўжо 5 гульцоў з траўмамі, і вось Шэр з чырвонай карткай пасля мінулага матчу. Ну да. Так цяжэй гуляць. Так, гэта катастрофа насоўваецца на Ньюкасл са самага старту ўжо мець такія праблемы гульцоў на паўскладу у лазарэце. Так, гэта толькі павялічвае нават іх праблемы, якія і так без таго ёсць. Вось як вы гаварылі, што і пераходаў у каманды няма практычна, і няма свежай крыві, і ўжо нават тая кроў, якая ёсць, яна
ёсць гульцы, якія зараз не ў распараджэнні трэнера, так бы мовіць. А Тоттенгем трапіў на свае старыя вось праблемы, якія ён традыцыйна адчувае, калі не ўдаецца яму вызначыцца ў цяжкім паядынку з камандай, якая закрываецца, якая адбіваецца. Мне здаецца, што Тоттенгему і нават яшчэ да Пастекаглу так было, але з ім таксама камандзе прасцей гуляць той ж дэрбі з Арсеналам і з нейкім такім фаварытам, з камандай, якая сама раскрываецца, сама дае гуляць, а з камандай кшталту вось была гульня з Лестерам, таксама былі праблемы, і з Ньюкаслам праблемы. Адзінай праблемы не было з Эвертонам, але Эвертон это зараз цяжкі выпадак, напэўна, найгоршая каманда прэм'ер-лігі проста цяпер, і там не было праблемы. Але так, дзе каманда паспяхова абараняецца, то адразу у шпораў пачынаюцца нейкія пытанні і цяжкасці. Вось як я і кажу, тут цяжка сказаць, цяжка прадбачыць, што штосьці зменіцца. Мне пакуль што нават здаецца, што будзе нават горш, чым у мінулым сезоне, бо там хаця б быў вельмі добры пачатак, а тут нібы ёсць лідары, людзі, якія былі лідарамі ў мінулым сезоне, а нічога не атрымліваецца. А вось ты добра зачапіў Эвертон, бо таксама хацелася пра гэта сказаць. Я скажу вось так, у мяне ў фэнтэзі на брамках быў Хендерсон. Потым я падумаў, на гэты матч я змяню на Эвертон, бо Крыстал Пэлас гуляюць супраць Чэлсі. Вось, і няхай у мяне будзе Пікфорд. Я гляджу 2-0, усё добра. І вось апошнія 10-15 хвілінаў усё гэта змянілі. Калі я не памыляюся, гэта найхутчэйшы камбэк на апошніх хвілінах, ці там найхутчэйшыя 3 галовы, штосьці там такое казалі. Самы позні камбэк. Так, найпазнейшы, так, дакладна. І ў мяне няма словаў. Я не ведаю, што сказаць, як гэта магчыма. Тут як бы ні ў кога няма. Я глядзеў на BBC на студіі разбор гэтага матчу, там не разумелі таксама вядоўцы, што ўвогуле адбылося з Эвертонам. Просто яны як бы назіралі. Борнмут да там 80, да першага гола там яны да 82-й хвіліны, яны у іх момантаў не было зусім. І тут яны забіваюць 3 галы. Як бы, а гульцы Эвертона за ўсім гэтым назіраюць. Там бачна, як яны потым ужо пасля першага нават яны баяліся ўсяго гэтыя гульцы Эвертона. Кожная атака Борнмута, не то што атака, а падыход на чужую палову поля, ўжо там па флангу дзесьці забег, і ўжо Эвертон як бы, это была такая разгубленасць, што, я не думаў, што гульцы як бы АПЛ, прафесійнага клуба, прафесіяналы могуць так. Але, у футболе здараецца, безумоўна, рознае. Такое просто цяжка вытлумачыць, як такое можна было. І вось пасля гэтага матчу я тут магу пагадзіцца з тым, што, як ты казаў, што Дайш, магчыма, лідар на звольненні, на першае звольненне ў гэтым сезоне. 80 хвілін яны паказалі прыстойны футбол, добры футбол. І вось і Дайш гэта трэнер, который вось заўсёды захоўваў каманды ў прэм'ер-лізе. Так. Часы змяняюцца. Паглядзім. Магчыма, яны яшчэ як бы зараз настроіцца, там, не ведаю, можа такая параза, штосьці зменіць там у хаця можа наадварот надламацца ўсё. Тут трэба зараз толькі назіраць. Так, але Эвертону пора пачынаць думаць, бо, безумоўна, гэта бадай галоўны боль апошніх часоў прэм'ер-лігі, бо каманда ўжо 2 гады таму ледзь не вылецела, і праблемы пераследуюць каманду, і заўзятары незадаволеныя кіраўніцтвам. Все это працягваецца, і зараз з Борнмутам проста нейкае такое увасабленне ўсіх праблемаў за апошнія, за некалькі хвілінаў. Шок, канечне, шок, што адбылося. Гэта рэдкі паядынак, рэдка калі такое даводзіцца бачыць. То, што адбылося з Борнмутам, да яшчэ пры сваіх трыбунах, да яшчэ ў сезоне, калі Эвертон праводзіць апошні год на Гудысон Парк. Гэта проста правал, канечне. У нас у АПЛ застаўся апошні найцікавейшы матч у гэтым коле, гэта Манчестер Юнайтед Ліверпуль. Хаця
матч, можа, павінен быў быць цікавым, але такім, можа, і не быў. Ці ўсё праз Казыміра? Ці можна казаць, што ўсе праблемы Юнайтед, можа, нават не толькі ў гэтым сезоне, гэта Казыміра? Ну, у першай палове гэта, конечно, быў антыперформанс Казіміра. Столькі памылак, там я ўжо глядзеў не адну падборку, просто цяжка растлумачыць, што ён рабіў у пэўных момантах. І гэта ж гулец з досведам. Пры першым голе, калі забіваў Ліверпуль, Казіміра аддаў пас, ну, як бы з такім досведам. Такія памылкі могуць, ну, да прыпушчальныя гульцам там 18-20 гадоў. Я разумею, можна не паспяваць там за хуткасцю ў АПЛ ужо, можна, але вось абрэзы такія рабіць. І, ну, Казіміра, безумоўна, стаў фактарам таго, што Юнайтед як бы праваліўся у першай палове асабліва. Але тут усё на Казіміра выключна вешаць я б не стаў. Хаця там уся гэта гісторыя, што ён пакінуў як бы Олд Траффорд яшчэ ў перапынку, былі гэтыя відосы, і потым вось гэты інстаграм яго жонкі, дзе яна выставіла яго сцяну там з трафеямі, там 5 кубкаў Лігі чэмпіёнаў, і вось гэтыя інтэрв'ю, што яна давала, што ён там вельмі такі адкрыты чалавек, там, як там было, шырокай душой. Ну, гэта сведчыць аб тым, што вельмі сур'ёзны канфлікт адбыўся у Тэн Хага і Казіміра там. Таму я думаю, што і Казіміра ўсё разумее, і Тэн Хаг, але... Тэн Хаг падтрымаў Казіміра ў інтэрв'ю і пасля матчу... Тэн Хаг і інтэрв'ю — это ўвогуле асобная тэма для жартаў і мемаў зараз. Ну, можа і так. Ну, это... без усмешкі зараз. Ну, то бок, я як заўзятар, напрыклад, мне было прыемней сказаць, што да, мы аблажались, мы там правалілись, чым ён будзе выхоўваць. Паглядзіце на нашы XG. Ну, окей, там вы стварылі ў другой палове там 2 моманты з паловай, але колькі стварыў Ліверпуль? Там, калі ўжо Сабаслай не забіваў з 5 метраў, а пачынаў здзеквацца. Калі пачаць лічыць XG, то у Ліверпуля і так больше, таму... Ну, таму, да, вось это ўсе тэнхагаўскія словы, што там, ну, магчыма, ён так бачыць свет, і ён падтрымлівае сваіх гульцоў. Але усе, хто глядзеў гэты матч, бачылі... Там, так, і павінна было быць і больш, чым 3-0. Юнайтед просто ў жахлівай форме. І хочацца таксама сказаць, што... Ну, можа, гэта толькі мой погляд, але вось я так трошкі мінімальна здзіўлены у добрым сэнсе узроўнем Салаха на пачатку сезону. Вось мне здаецца, што гэта як змена трэнера, магчыма, добра на яго паўплывала, і тым больш таксама вось у інтэрв'ю пасля матчу ён сказаў, што паколькі Ліверпуль ніколі не звяртаўся да яго з новым кантрактам, гэта будзе яго апошні сезон у Ліверпулю, таму ён проста насалоджваецца гэтым часам. І вось дзіўна, як Ліверпуль проста губляе, калі не памыляюся, не першы раз, яны проста не размаўляюць са сваімі гульцамі, нават не скажуць, ці мы хацім, ці мы там хочам працягваць кантракт. Вось проста Салах існуе, і апошні год, і мы ўжо ведаем, што гэта апошні сезон яго ў Ліверпулю. Ну, я б не стаў ставіць зараз кропку. Той, хто сочыць за Ліверпулем, той ведае, што як бы чаму Салах у такой форме, па-першае, і што ўсе чакалі, што будзе такі старт ад яго. Но ён нават пераўзыходзіць чаканні заўзятараў. Ён першым ж, можна сказаць, падтрымаў прыход Слота, ён пагаліўся наласа адразу пасля апошняй гульні ў тым сезоне, і такі даў намёк, што зараз. І ён першы ж прыехаў на падрыхтоўку ў каманду, ён падтрымліваў маладых гульцоў, адразу выйшаў як бы на кантакт са Слотам. А што тычыцца кантракта, гэта ён, я думаю, так закінуў кручок у бок кіраўніцтва Ліверпуля. У іх ёсць палітыка гульцам, якім 30+ гадоў, не даваць доўгатэрміновыя ўгоды. І вось як бы Ліверпуль зараз вычыквае і Ван Дейк апошні год у іх, і Салах, і там яшчэ шэраг гульцоў. І
і у Робертсона там 2 гады, здаецца, у Трэнта, ну, Трэнт малады. Там шмат у каго яшчэ не працягнуты кантракт, а летам ён ужо сканчаецца. Таму, я думаю, зімой пачнуцца ўсе размовы, і, магчыма, Салаху яшчэ прапануюць, і ён як бы заўжды казаў, што ён хоча застацца яшчэ ў Ліверпулі. Ну, а это ён так намікнуў, што, типа, ну, вось, я ў такой форме, але гэта мой апошні сезон. Думайце. Прынамсі, гэта Ліверпуль мае такое рэнамэ, ну, не сямейнага ці штосьці падобнае да сямейнага клубу, развітання Клопа і все сітуацыя вакол Клопа, вакол ягонага сыходу многае паказала, што ў Ліверпулі быццам цэняць і кожнага работніка, і все, і таму можна, напэўна, чакаць, што Салаху нешта яшчэ прапануюць, калі рада дырэктараў клубу, кіраўніцтва будзе гатовае гэта прапанаваць, ці прынамсі неяк з ім нармальна пагавораць, бо гэта чалавек, які згуляў важную ролю ў гісторыі каманды найноўшай. Але само па сабе тое, што як Салах пачаў сезон, ну, гэта цешыць, пабачым, як будзе далей, але цікава назіраць за гэтым гульцом. Ужо не малады, ён ужо всім давно вядомы, але ён працягвае здзіўляць, і гэта прыемна. Нават прыемна не заўзятарам. Вось тут я згодны, гэта прыемна бачыць. Ну, так, это уже на ўзроўні легенды лігі самой, АПЛ. То бок, тут уже не про клуб, кажется, а про лігу. Ну так. А вяртаючыся таксама хуценька да гэтага матчу, якія высновы? Ці пасля гэтага матчу якія ў вас чаканні ад Ліверпулю і ад Манчестер Юнайтед у гэтым сезоне? Ну, Ліверпуль, як бы, яшчэ рана казаць, што яны там навяжуць. Яны, безумоўна, пры такім старце, пры такім падыходзе, як бы, яны будуць змагацца там, ну, за топ-4 это 100%, што яны павінны туды трапляць. Як бы, а ці навяжуць яны Ман-Сіці барацьбу, пакуль што сказаць складана, бо супернікі, нават вось такі Юнайтед былі, ну, несур'ёзнага ўзроўню. Іпсвіч, Брэнтфорд і МЮ ў такой форме, гэта пакуль што не паказчыкі. Трэба чакаць там ужо сур'ёзных выклікаў, там, не ведаю, Астон Вілла, там, Ман-Сіці, вось Арсенал. Ну і глядзець на, там, пасля першых матчаў Лігі чэмпіёнаў, як там будуць яны разбівацца на некалькі фронтоў. Вось. Адно я бы дадаў, што калі Манчестер Юнайтед не выправіцца, і тым болей будзе такія гучныя паразы зазнаваць, то у Тэн-Хага ёсць шанец раней задайча пайсці ў адстаўку. Ну, вось у нас як бы ўжо такое у падкасці пары. Вось тыдзень таму я думаў, што Тэн-Хаг раней задайша пойдзе. А вось пасля гэтага уикенду я шчыра кажучы, нават не ведаю, цяжка сказаць, што той, там такія сітуацыі, што просто невядома, бо тут такая розніца, што ад Эвертона, ну, можа і там... Хаця мінулы сезон у іх быў вельмі добры. Яны, калі б не гэтыя мінус-пункты, яны былі ў сярэдзіне. Але гэта Эвертон, і, ну, мы не чакаем ад яго шмат. А вось Юнайтед, ну, гэта каманда, которая прэтэндуе, і кожны сезон яны кажуць, ну, вось ужо, і вось ужо яны ідуць ніжэй і ніжэй. Ну да, пасля такога старта там уже я чуў меркаванне, што типа ні пра якую Лігу чэмпіёнаў тут і марыць ім няма чаго. Ну, шчыра кажучы, я думаю, ну, я і перад пачаткам сезону не думаў, што яны нават у топ-5 трапяць. Але тут просто пасля кожнага матчу ўсё больш і больш доказаў. Вядома, што ўсё яшчэ можа змяніцца, гэта ўсё ж такі яшчэ толькі першыя 3 матчы. Але гэта былі вельмі дрэнныя першыя 3 матчы. Так. А нават перамога, як мы ўжо казалі раней, была такая. Ну, з АПЛ хопіць. Пойдзем далей. Далей у нас Іспанія. І мы можам... Ці нам ёсць што закрануць у трэцім коле таксама, бо мы калі размаўлялі ў мінулым разам, то там была толькі палова трэцяга кола. І вось цяпер у нас ёсць другая палова трэцяга і 4-е кола. Рэалу цяжка. Ну, безумоўна, цяжка, да. І вось Мбапэ страляе толькі дзякуючы адданым пенальці пакуль што, так? Не, ну ён там забіў з гульні,
пасля цудоўнага Так, пасу адзін быў. Вальверде. Так, Да. але гэта перадача, просто перадача Там, не ну, то, што туру ва Там не ўсіх Мбаппе, топ-чэмпіонатах. да, там Вальверде згуляў. Вальверде такую перадачу аддаў, што гэта цукерка. Ну, Рэал, як бы, у іх зараз такі перыяд, я так разумею, у чым асноўная праблема, гэта як замяніць Кроса. І там зараз, ну, і ў апошнім матчы Белінгема, напрыклад, не было, і Камавінгі зараз няма, і ось яны там, Вальверде як бы гуляе такую ролю. Вальверде і так паказвае топавы ўзровень. Ён там і са штрафнога забівае, а ад яго чакаюць яшчэ большага. Ну, таму ў іх трошкі праблемы ёсць з пабудовай гульні ў сярэдзіне поля. Ну і вось і ад Мбапе чакалі. Мбапе, дарэчы, вось перад гэтым 4-м турам сказаў, што для мяне гэта не норма, што я ўжо не забіваю 3 гульні, типа трэба гэта завяршаць. І то бок вось такая футбольная нахабнасць, упэўненасць, дзесьці самаўпэўненасць, ну як бы яна сведчыла аб тым, што рана ці позна Мбапе заб'е ўсё ж такі, і паглядзім, колькі ён за сезон тут накалоціць. Як бы цікава. Ну, Рэалу складана, але яны вось як бы на другім месцы пры ўсіх гэтых складанасцях. Таму Рэал застаецца пакуль што Рэалам, і там, не ведаю, кастрычніку, калі ўжо усе вернуцца, як бы і нешта Анчэлоці прыдумае з сярэдзінай поля, ну, мы пабачым сапраўдны Рэал. Што там Барселона забіла 7 галоў. Хацеў пачаць гэта не з Барселоны, а з Вальядаліда, што ў іх такі пачатак сезону 0-3 супраць Рэала і 0-7 супраць Барселоны. Ну, там з Рэалам яны прапусцілі, можна сказаць, тыя 2 галы ўжо дадатковы час, там, ну, на апошніх хвілінах там змагаліся яны добра. А вось з Барселонай я не ведаю. Вось, дарэчы, тут калі параўноўваць, што Рэал вельмі так цягуча, вельмі складана Вальядаліду, якая нізка апусцілась каманда, не маглі ніяк забіць гэты гол, пакуль Вальверде са штрафнога не забіў, і потым ужо ў канцоўцы там 2 контратакі яны забілі. А вось Барселона спакойненька разабрала гэтую аўтобус прыпаркаваны проста на раз-два. Таму як бы Барселона пакуль што ў лепшай форме. Гледзячы на табліцу, вось Барселона зараз паверыць у тое, што яны перамогуць. Могуць перамагчы. Ну, мне падаецца, гэта павінна падсцягнуць Рэал. Яны бачаць, што Барселона, ну, ніхто яе ў разлік не браў, а Барселона выбіла як бы страйк пакуль што ўсе перамогі. Таму, ну, пакуль што ў Ла-Лізе такая намячаецца. Ну і Атлетика Мадрид, да. Яны перагулялі Більбао і таксама замацаваліся як бы на 3-м месцы. Мы бачым ужо ўсе ту тройку. Хутчэй за ўсё яна раней такая. нічыю з Эспаньолам згулялі. Так, у Атлетика ёсць праблемы. І тут яны ж усе, калі перагулялі Атлетик, там гол мусіць уже на другой дабаўленай хвіліне у канцы матчу. Там, ну, ўсё было складана, і плюс гэта тычыцца таго, што Атлетик Більбао зараз у такой разабранай форме. Яны яшчэ і блізка не падрыхтаваныя да сезону. У іх як бы перадсезонка і ўсё такое. Таму таксама у Мадрыда, ну, але калі казаць у абарону Мадрыда, яны ж таксама там перабудоўваюць каманду, там шмат навічкоў і, ну, то бок ёсць у іх яшчэ над чым працаваць. Тут Анчэлоці яшчэ думае, па-першае, Модрыч пачаў турнір на лаўцы, і Модрыч выходзіць на замену толькі ў самым канцы. Плюс, канешне, так, замена Кроса, як было згадана, гэта складана. У Вальверде роля цяпер значна большая такая ў Мадрыдзе, шмат ад яго цяпер патрабуюць, шмат ад яго залежаць, і ён паказвае тую перадачу, якую з Бетасам зрабіў, гэта проста геніальна. Геніальна, да. Ну і агулам не губляе свае ролі ў камандзе Вінісіус. Я не кажу пра паводзіны, пра скандалы, якія ён выклікае часта сваёй гульнёй, але ён гуляе таксама, ён праз левы край ішла вялікая колькасць, ладная частка атак Мадрыду. Там, дарэчы, пераб'ю цябе ось пра левы край, ты сказаў, у іх, не памятаю, ці ў першым матчы тур лігі, ці ў другім, там, памятаю, разбіралі гульню, і там быў момант, што па 5 гульцоў сцягвались на левы фланг, таму што ім Мбапе туды ляціць, і Білінгем у свой час, там, ну, яму было зручней, і то бок у іх вось быў такі крэн. І Анчэлоці, дарэчы, там у адным з інтэрв'ю казаў, што нам трэба з гэтым штосьці рабіць і знайсці баланс вось з атакай. Да, з левым краем. Так.
Але агулам вось калі глядзець у прыватнасці гульню Мадрыду і Бетысу, гэта была такая надзвычай цікавая гульня, бо так як каманда Пелегрыні абаранялася і не абаранялася, не толькі абаранялася, і ішла ў атаку таксама. Рокі спадабаўся гулец Бетысу. Каманда магла і ў канцы гульні магла загнаць гол, магла ўратавацца, але, канешне, геніяльная перадача Вальверде вырашыла ўсё, калі лік быў 0-0, і вось той момант, той эпізод стаў пераломным, а потым ужо 11-метровы, гэта было ўжо наступствамі таго эпізоду першага. Без перадачы Вальверде, магчыма, што Мадрид бы і не падабраў бы ключы, і гульня бы так і скончылася ў нічыю. Цалкам такое магчыма было. Гульня была дастаткова роўнай да таго моманту, і Мадрид абараняўся, той жа Сабалі, я лічу, да пэўнай да пары ён бліскуча супрацьстаяў Вінісіусу на сваім краіну, потым, конечно, стаў крыху саступаць у гэтым змаганні, стаў адставаць у адзінаборствах, проста ў забегах. Але агулам я бы пахваліў Бетыс, гэта каманда, якая сёлета нацэльваецца зноў на пазіцыю ў Еўракубках, я думаю, што не ў слабых Еўракубках. Вось, ну, Мадрыду просто... Будзем глядзець, так яны будуць набіраць форму і будзем ужо глядзець, як у іх пойдзе далей, вось, як яны вырашаць свае праблемы наперадзе. Так, калі Мадрид, я думаю, у Мадрыда асноўная праблема зараз не з гульнёй нават, і тым болей не з вынікамі, все это яшчэ пабачым, як праблема для Анчелотці трэнерская, каго выстаўляць, каго на якой пазіцыі выкарыстоўваць і як шмат часу даваць. Бо той же Брайан Діас ён вельмі эфектыўны, але часу ён атрымлівае зусім не шмат у камандзе, і не факт, што будзе атрымліваць. Діасу, здаецца, далі шанец там у адным з тураў, ён выйшаў у старце і проста праваліўся. То бок ён на замены выходзіць значна лепей, вось гэта такая заўвага. Ну, будуць... Вядома, што на не толькі адзін шанец, хаця... Я думаю, што проста Анчелотці таксама не той трэнер, который дае толькі адзін шанец. Не, ну, Рэала, да, усім хопіць там часу. Тым больш, што, як мы ўжо некалькі разоў кажам і будзем казаць, новая Ліга Чэмпіёнаў, больш матчаў. Да, пагутарым. Так. Мне здаецца, што ў Нямецчыне амаль няма пра што казаць, толькі адзін вынік, который найгучнейшы і вельмі дзіўны. Байер Ліверкузен першы раз прагуляў спачатку з-за часаў мінулага сезону. Першая параза і вельмі дзіўная, вельмі нетыповая. Яны перамагалі 2-0. Але прагулялі Лейпцигу 2-3. Вельмі нетыповы матч, і вось так выдавалася, што яны вось таксама у апошнія там трэць гульні, ці можа нават трошкі больш, вось не ведалі, што рабіць. Мне здаецца, вось гэтыя галы, которые яны прапускалі, гэта для іх вельмі нетыпова. Ну вось, да, у другой палове у іх не было момантаў у атацы зусім, пакуль яны не прапусцілі 2 галы і не сталі прайграваць. Вось як толькі яны пачалі прайграваць, яны стварылі там 2 ці 3 моманты, якія там, ну, гэта былі далёкія ўдары, але там можна было дабіць, і былі адскокі. А так, я даўно не бачыў, каб Ліверкузен Алонса зусім нічога не ствараў у атацы. Быццам бы яны ўтрымлівалі вось гэта 2-1, і, ну, за гэта як бы і паплацілись. Там Лейпциг са стандарта забіў, у іх яшчэ быў адменены гол у Лейпцига, калі там... Так. Да, Шык, здаецца, падставіў ногу, але тут праблема ў Байеры была менавіта. Лейпциг — гэта сур'ёзная каманда, з якой нельга вось так вось гуляць на ўтрыманне. У іх якасныя гульцы наперадзе, вось што яны і паказалі. Таму, як бы, Байер сам вінаваты. Так, ну тут, вядома, пасля такога... Зразумела, што хутчэй ці пазней Байер прагуляў бы свой матч, невядома супраць каго. Просто не так, магчыма, да. Але, магчыма, ну, тут згодны, не так. Ну і пасля такой, можа нават, неважна,
Хаця важна якая параза. То есть просто тут паўстае адразу пытанне, а які тады будзе сезон, ці гэта будзе чымсьці важным, бо пасля таго, як суддзя закончыў матч, некаторыя гульцы просто пападалі на полі, нібы яны фінал Лігі чэмпіёнаў прагулялі. Я іх разумею, бо калі вы столькі не прагульвалі і потым вось так прагульваеце, гэта цяжка. Таму вось тут таксама псіхолягам трэба будзе добра папрацаваць, каб яны гульцы разумелі, што гэта проста адна параза ў лізе, ўсё, гэта нічога важнага. Бо тут ну, я думаю, і Алонса штосьці такое сказаў. Ну, я б тут яшчэ адзначыў Лейпциг. То бок, эта каманда, ізноў жа, яна заўжды як бы ў лізе чэмпіёнаў уже ад Бундеслігі, і вось яны так сур'ёзна настроеныя, зноў будуць змагацца як бы. Ну, паглядзі, мінулы сезон у іх быў дрэнны, шчыра кажучы. Ну, слабенькі. Ну, такі, так. Як бы сярэдненькі, да. Ну, так, яны могуць лепей, так. І паглядзім, вось, што яны пакажуць у гэтым сезоне. Я бы ў гэтым выпадку сказаў, што статыстычна, безумоўна, для Байера гэта кепска, тое, што не ўдалося серыю працягнуць беспрайгрышную, але тое, што зараз вось гэтая параза іх напаткала, гэта якраз добра перад Европай, і для Лукаса будзе шанец штосьці сказаць камандзе, і для тых самых псіхолягаў, і самім гульцам пара задумацца, што да чаго. Так што гэта можа быць ацверазенне такое пэўнае. Ну, так, гэта не найгоршы момант на паразу. Да. Безумоўна, так. Ну і таксама трэба хуценька пра Італію. Калі я не памыляюся, Абрахам дэбютаваў за Мілан у гэтым матчы, так ці не? Так, ён выйшаў і дапамог. Добры дэбют. Так. Там Абрахам, калі выйшаў на замену, ён, здаецца, аддаў галевы пас на Ліао, калі я не блытаю нічого. Так, ён выдатна там згуляў у тым эпізодзе. Ну, тут у гэтым матчы нічыя, як бы цікавы футбол, усё было файна, але ускрылись такія праблемы, быццам бы ў сярэдзіне каманды Фансекі, калі там быў вадапой, і вось гэтых гульцоў, якіх ён выпусціў, яны не пайшлі да каманды, вось на гэты такі імправізаваны тайм-аут, і потым пра гэта шмат там размаўлялі, чаму як бы Эрнандес не падышоў, Ілля, здаецца. А Фансека іх пасадзіў на лаўку, калі прыйшоў. Ну, там у іх трошкі, мне падаецца, мікраклімат зараз не самы лепшы. Таму вось Мілан так гуляе. Ну, я думаю, дарэчы, я ў час гульні гэта заўважыў яскрава, бо гэта былі дзве асобы, якія гралі вялікую ролю у тым аркестры старым Піолі. Яны былі асноўнымі гульцамі, вакол іх все будавалася. Іх левы край, абодва гуляюць на адным краі, на левым, і тут прыходзіць новы трэнер і сажае так як даволі яўна на лаўку у тым паядынку, які лічыцца адным з прынцыповых все ж таки з Лацо ў Рыме. Я думаю, што яны просто паказалі сваю пазіцыю, хочуць захаваць свой стары статус у камандзе, а Фансека ўжо гэта аспрэчвае. Фансека шукае, падбірае іншых кандыдатаў, магчыма, ну і проста ратацыю праводзіць. Тут не трэба, можа быць, думаць пра тое, што гэта ўжо навікі і яны ўжо застануцца, але ён праводзіць сваю лінію нейкую, якая ўжо адразу не падабаецца французу і партугальцу. Яны спрабуюць штосьці сваё заяўляць. І відавочна, мне здаецца, што у Міляна зараз шэраг праблемаў. Асабліва занепакоенасць выклікае правы фланг, дзе былі раней прэтэнзіі да Калабрыі, да капітана каманды, але зараз там гуляе Эмерсон Раяль, які не падышоў Тоттенгему, а Эмерсон Раяль проста правальваецца. Жахліва правальваецца і ўжо не ў першым паядынку. І гэта выклікае не проста трывогу, а ўжо і крытыку. Ён таму і Тоттенхэму не падышоў, бо таксама там правальваўся. Да, так гуляць нельга на такім узроўні, і ў такіх эпізодах, калі Лацо якраз спрабуе пераламіць хаду паядынку, а ты проста невядома каго сустракаеш і невядома, што робіш на сваім правым краі. Я разумею гнеў людзей, гнеў заўзятараў на яго, но гэта апраўдана ў гэтым выпадку. Асабліва з тым, як увогуле упусцілі ініцыятыву
у гульні з Ласіалі, і яшчэ вялікая удача, што ўдалося згуляць хаця б нічыю. Ну, так, про канцоўку, конечно, можна сказаць, што Мілан добра вось паказаў сябе напрыканцы матчу, але ўсё ж такі гэта 3 матчы без перамогі. Мілан на 14 месцы. Толькі пачатак, усё вядома, ўсё зразумела, але ўсё ж такі Мілан гэта каманда, которая ўсё ж такі хочацца хутчэй. Можа так, яны не прэтэндэнт на перамогу ў лізе, але прынамсі яны мне здаецца, яны хочуць трымацца бліжэй другога месца. А наконт другога месца Ювентус спатыкнуўся, згуляў у нічыю 0-0 з Ромай. Самы сумны матч, які я бачыў за апошнія там гады. Я просто пашкадаваў, што я глядзеў. Увогуле з Ромай у мяне такая часам, зараз апошнім часам паўтараецца гісторыя з матчу ў матч. Ну, вось і у Ромы за 3 матчы 3 галы разам і стралілі і прапусцілі. У іх так, пакуль што, калі я не памыляюся, а я не памыляюся, толькі Каглярі маюць такі ж вынік, 3 мячы ў 3 матчах, таму у них пакуль што сумная. Там шмат, там пытанняў шмат да гульні, але як бы Дэросі ўсіх супакайвае, што як бы ўсё будзе, як бы дайце нам час. І Доўбік пачне забіваць, што яго там все баяцца, Ювентус там цэлых 2 абаронцы на яго накін. Ну, такое як бы. Я б яшчэ адзначыў у гэтым туры Інтэр, як ён разабраўся з Аталантай. Просто там я глядзеў гэты матч цалкам, вельмі прыгожа гулялі, вельмі шмат камбінацый ў адзін дотык. Інтэр гэта як у АПЛ Ман-Сіці. То бок нават калі яны згубілі 1 пункт, там згуляўшы ўнічыю, але яны гуляюць на такой упэўненасці, на такім узроўні, што зараз у серыі А і блізка ні адной каманды няма. То бок Інтэр... Можна сказаць... Так, можна сказаць, што у пэўным сэнсе пашанцавала, бо на самом старце італьянцы не прапусцілі гол, аўтагол прычым, але агулам каманда Гаспарі неяк расслабіцца тым, што можа пераламіць ходу паядынку і забраць перавагу, а тут гэтага абсалютна не ўдалося. Інтэр надта ўпэўнена гуляе і з самага пачатку заяўляе свае прэтэнзіі на чарговае скудэтта. Да, тут ёсць як бы і Цюрам такі ёсць, калі параўноўваць з Ман-Сіці, это як Холанд, да, там шмат забівае у добрай форме, там і то бок Інтэр просто выглядае шыкоўна. Так, ну і прыбраць такую каманду з дарогі, няхай нават на самом пачатку сезону, калі яшчэ толькі все разыграюцца, такую каманду як Аталанта, гэта шмат чаго вартае, і Інтэр, ну зноў я не бачу пакуль што, не бачу, хто можа выступіць конкурентам. Пабачым яшчэ наступных турах, як будуць праяўляць сябе Ювентус, той самы, ну Ювентус, хіба Ювентус можа не выклік. Можа Ювентус, але цяжка пакуль што казаць, што з імі будзе. Ну, Напалі, як бы, цяжкая перамога над Пармай, але Парма паказвае добры футбол. І тут у Напалі, дарэчы, як мы ведаем, Мактоміні да іх далучыўся, і ўжо Лукаку забіў гол. Там, канешне, быў цікавы матч, што у Пармы на варотах паўгадзіны стаяў абаронца, і ось ён прапусціў толькі ў дадатковы час. Там такі быў цікавы матч, што ну, Напалі са скрыпам пакуль, але там ёсць Конте, і ось Асімхен, як стала вядома, сёння сышоў, і таксічнасці трохі менш стала. Кварацхелі застаўся, Конте яго хоча зрабіць цэнтральнай як бы асобай у клубе. То бок, ну, калі Конте зможа збудаваць той праект, які ён бачыць, а ён бачыць як бы вельмі перспектыўна. Ну, магчыма, не ў гэтым сезоне, але, ну, паглядзім. Не ведаю. Пакуль што Інтэр... У Конте заўсёды вельмі добрыя першыя сезоны з клубамі, калі я не памыляюся. Ну, ось і паглядзім. Яны там проста у кожным выпадку, на якую бы перспектыву Конте не будаваў каманду, то все адно лічу, што 10-го месца, чагосьці накшталт таго, што было раней, камандзе не прабачыць проста ўжо. Тут яны сталі, як калі заваявалі скудэтта, зноў апетыты разагрэліся, і ясна, што Напалі
заўзятары Напалі, сам Аўрэліо де Лаўрэнціс, яны бачаць каманду толькі сярод самых галоўных клубаў, топ-клубаў, і яны не пацерпяць нейкай пазіцыі бліжэй да сярэдзіны. Тут я ўпэўнены. Так. Ну, З гэтым цяжка не пагадзіцца, тым больш, што людзі ўжо прызвычаіліся, што Напалі дзесьці бліжэй топа ўтрымаецца, і ім гэта падабаецца, яны таксама хочуць гэтага трымацца. Я думаю, з лігамі мы на сёння закончым, у нас засталося трошкі часу. Я думаю, мы можам яшчэ трошкі паразмаўляць пра новы фармат Лігі чэмпіёнаў. Можа, трошкі патлумачым таксама людзям, як гэта будзе гуляцца. Цяпер гэта будзе сапраўдная ліга чэмпіёнаў, бо раней усё ж такі гэта, нягледзячы на назву, лігі там ніякай не было. Цяпер гэта насамрэч будзе ліга. Усе каманды будуць гуляць у гэтай адной лізе, толькі гэта будзе працаваць не як ангельская, іспанская ці там нямецкая лігі, дзе усе гуляюць з усіма. Кожная каманда будзе гуляць з 8 камандамі. Цяпер не будзе з той жа самай камандай матчу дома і ў гасцях. Цяпер каманды будуць гуляць, напрыклад, Рэал з Барусіяй толькі дома, з Ліверпулем толькі ў гасцях. І вось так 8 матчаў, і потым па пунктах 8 камандаў адразу выходзяць у плэй-офф у 1/16, Першыя калі я не 8. памыляюся. Першыя 8. Так. Не, яны як бы ў 1/8 Ужо выходзяць. 1/8? Да, і яны Ну, будуць добра. чакаць, пакуль Так. вось з 9 па 24 будуць у Так. 1/16 разбірацца, хто да іх далучыцца ў 1/8. Так, а каманды, которые не потрапілі ў топ-24, яны будуць Просто адпачываць выбываюць. до конца сезону. Цяпер каманды з Лігі чэмпіёнаў цяпер не трапляюць у Лігу Еўропы. Таму Яшчэ Мгм. з цікавага яшчэ, што вось, напрыклад, першы тур ужо стаў вядомы, калі будуць гуляцца матчы, што гэта 4 дні, у чацвер будуць праводзіцца. То бок, Мгм. напрыклад, Арсенал згуляе ў чацвер. Вось там ці Барселона, да? То бок, Мгм. раней шмат каму не падабалось у чацвер гуляць у Лізе Еўропы, бо там яшчэ потым гуляць праз 2 дні. Цяпер усё Вось будзе такія роўна. будуць, да, у Лізе чэмпіёнаў цяпер будуць гульні па чацвяргах таксама. І цікава, што няма вялікай паўзы, то бок гульні будуць нават у снежань, студзень, вось будуць праводзіцца гульні. То бок там апошнія туры будуць праводзіцца ўжо ў новым годзе нават, і там не будзе вялізнай паўзы паміж групавой этой часткай і плэй-офф. А хто будзе гуляць у адной з 16, атрымліваецца, у іх увогуле там паўза будзе мізэрная. Ну, то бок вось такое. І, дарэчы, яшчэ я чытаў такую гісторыю, не ведаю, ну, як бы, якую яна працяг атрымае, што вось увесь гэты фармат, калі ён стаў вядомы, там пра швейцарскую сістэму, яго не так зразумела шмат людзей, і нават сама УЕФА не так, таму што чувак, які стварыў вось гэту сістэму, ён павінна было быць так, што, напрыклад, калі Рэал перамог у першым туры, ён павінен быў гуляць з тым, хто перамог у першым туры таксама. А Ліверпуль, напрыклад, прайграў у першым туры, ён павінен гуляць з тым, хто прайграў. То бок не павінна быць было вядома. Бо гэта сапраўдная швейцарская сістэма. Гэта швейцарская сістэма, да. І то бок ён падаў у суд на УЕФА. Ну, там, я не ведаю, напэўна, сур'ёзным нічым гэта не скончыцца, бо УЕФА можа як бы сказаць, што ну, мы трошкі перарабілі на свой як бы лад. То бок па першых правілах, калі ўсе вось гэта абмяркоўвалі, не павінна было быць вядома першых 8 супернікаў. То бок павінен быў быць вядомы толькі першы тур, а потым уже па выніках першага тура складацца другі тур, па выніках другога трэці, вось так далей. Ну і мне, шчыра кажучы, больш бы падабалася сапраўдная швейцарская сістэма, бо тут было б цікавей, калі б, напрыклад, нейкая топавая, не, нават не інакш. Вось было б цікавей, бо топавыя каманды ўсе перамаглі бы ў першым матчы, потом гуляюць топы, вядома, што палова топаў зноў жа перамагае, і потом вось так застаецца, што, напрыклад, Манчестер Сіці, калі перамагае ўсе матчы, яны ўсе матчы ў Лізе чэмпіёнаў на стадыі лігі гулялі б супраць топавых камандаў. Бо ну,
Гэта ж магла быць і каманда, напрыклад, Young Boys бы перамог Астон Віллу, і яны б гулялі з Young Boys'ом. Ну, Ну так, а але тут УЕФА зрабіла нават, мне падаецца, лепей, што Просто- яны з кожнага каша па 2 каманды ўзялі. просто то хутчэй бок за ўсё тут- Young Boys, напрыклад, перамаглі б Red Star Белград, а ў наступным матчы яны б прагулялі. Напрыклад, супраць Манчестер Сіці, але б яны прагулялі. І ў іх ужо стата 1-1, і супраць такіх топаў ім цяжэй бы ўжо было трапляць. Ну, але Ну, згодны. як ёсць уже, Так, да. і тут як ёсць, гэта... Ну, у любым Ну, я выпадку... Я бы дадаў яшчэ, што тут калі паставіць сябе на месца заўзятара, умоўна там умоўнага Young Boys, то калі б была швейцарская сістэма, калі было зусім незразумела, з кім у наступным туры ці праз тур гуляе твоя каманда, то неяк настройвацца на выправу, ехаць, і ты не ведаеш, куды тебе занесе ў Мадрид, тебе занесе там у Штутгарт умоўны, ці яшчэ куды. Гэта ўвогуле загадка, а з улікам таго, што гульні праходзяць у буднія дні, калі многія працуюць і нейкім чынам там выходныя, то гэта просто загадка вялікая была. Таму як пры гэтай сістэме хаця болей-меней нешта прадказальнае. Таму УЕФА як бы і перарабілі, таму што было шмат незручнасцяў, як для заўзятараў, так і для клубаў. То бок, ну, у любым выпадку, я ж кажу, мы, вось, напрыклад, нават пры такім лёсаванні мы атрымліваем у кожным туры па 3 топавых матчы. Вось я хацеў сказаць, што мне нават больш падабаецца гэтая сістэма таксама таму, што каманда гуляе, вось як, напрыклад, зноў ж такі возьмем, ну, напрыклад, Манчестер Сіці. Раней да іх трапілі ў групу Інтэр. Ну і так, усе так файна, супер, вельмі цікава. Мне здаецца, што заўсёды першы матч больш цікавы, чым другі, бо першы матч гэта штосьці новае, а другі гэта мы ўжо бачылі, таму няхай будзе гэты другі матч. А тут атрымліваецца, што яны згуляюць і з Інтэрам, і з Ювентусам, і з ПСЖ. І вось так менавіта шмат камандаў маюць вельмі гуляюць супраць вялікай колькасці топавых камандаў, як ПСЖ гуляюць і з Ман-Сіці, і з Баварыяй, і з Атлетыкай, і з Арсеналам, і ПСВ можна, напрыклад, туды далічыць таксама. Ну так. Таму мне здаецца, што вельмі цікава будзе на гэта глядзець, а тым больш, што яшчэ цікавей, мне здаецца, глядзець на гэта, калі ўсе ў адной лізе, у адной табліцы, і мы вось, ну, неяк можна нават будзе сказаць, што вось гэта каманда насамрэч на першым месцы ідзе пакуль што, і хутчэй за ўсё яны сільнейшыя за астатнія каманды. Таму я, шчыра кажучы, вельмі задаволены з гэтых зменаў, мне ўсё вельмі падабаецца, і нават можа гульцам цяжэй, пра гэта мы заўсёды можна казаць, што так, больш матчаў, але тое, што не будзе таксама такога перапынку вось у лізе чэмпіёнаў, гэта таксама вось, ну, гэтым былі і плюсы і мінусы. Заўсёды так было добра, што перад плэй-офф можна было так, ну, вось, ты ўжо чакаеш, ты ўжо хочаш, каб усё пачалося. Але ўсё ж такі хочацца глядзець футбол, хочацца бачыць больш матчаў, таму... Для першых там 8 каманд будзе нармальная паўза, там месяц, як бы падрыхтавацца, адпачыць. А тыя, хто займуць з 9 па 24, ну, давядзецца пагуляць. Перамагай і будзеш адпачываць. Бок, ну, гэта дае імпэт, ўсім гуляць у кожным матчы, то бок. Калі ты хочаш сабе дадатковы раунд, і не факт, што ты яго пройдзеш, ну, давай перамагай у асноўным раундзе, ну, займай там з 1 па 8 месца. Будзе менш прахадных матчаў, ну, то бок, вось новы фармат яўна пайшоў на руку, таму што, узгадайце, апошнія годы, калі адбывалася лёсаванне там Лігі чэмпіёнаў, мы загадзя ўжо амаль што заўжды ведалі першае і другое месца, хто, ну, выйдзе. Мы складалі плэй-офф уже, там за рэдкім выключэннем у нас з'яўлялись групы смерці і там якія-небудзь каманды, якія выстрэльвалі. А зараз, ну, прадказаць гэта будзе складана. Нават той жа Ман-Сіці, там, ці Рэал, ну, ось Рэал прыедзе там на Энфілд, ну, не факт, што яны там перамогуць. Ну, хутчэй за ўсё можна там, як заўсёды, выбраць топ-4 каманды, которые вось, ну,
на 95-90% яны Ну, будуць зразумела, да. так, але вось наступныя 4 ўжо нашмат цяжэй, бо заўсёды ёсць хтосьці, хто згуляе сезон проста горш, чым заўсёды. Таму да, то Безумоўна. бок гэта пойдзе на карысць. І я хачу сказаць, што вось гэта ўсе змены адбыліся дзякуючы таму, што там нейкія бізнэсоўцы захацелі стварыць суперлігу. Дзякую ім за гэта, бо Ліга чэмпіёнаў ўжо трохі такая, ну, ператваралась у турнір, калі трэба чакаць 1/4, каб было цікава. А цяпер, ну, будзем уже з першых тураў глядзець тут усё. Пакуль што у першым розыгрышы, прынамсі, будзе вельмі цікава. Агулам я за сабой заўважыў, што часта крытыкую сучаснасць, сучасны наш шпарляк, парадкі, якія ў ім працуюць, і казаў нярэдка пра тое, што вось формула турніру там все горш і горш, але наконт Лігі чэмпіёнаў скажу, што найгоршай формулай турніру была та, якая выкарыстоўвалася на пачатку нулявых, там дзе 2 групавыя этапы, вось там была нудота, там была процьма прахадных гульняў, а зараз гэта тая сістэма, той самы выпадак, калі наадварот новая схема ажыўляе турнір. Ну, мы пабачым, безумоўна, як оно будзе працаваць і ў практычным прымяненні, але зараз, прынамсі, выглядае, што нават назіраць за гэтым, калі ты не заўзімаешся за нейкую канкрэтную каманду, гэта ўжо будзе вельмі цікава. І акрамя таго, я яшчэ хачу сказаць, што УЕФА зрабіла таксама вельмі важны крок, якога не рабіла, на які не наважвалася ў папярэднія гады. Гэтага патрабавалі фанаты, ультрас, у прыватнасці Баваріі, Барусі, многіх іншых клубаў, абмежаваць рост цэнаў на білеты на гасцевыя трыбуны. Так, яны пайшлі на гэта. З цяперашняга сезону у лізе канферэнцыі увогуле 20 евро будзе каштаваць квіток, як на нейкі звычайны паядынак там Бундеслігі, напрыклад, можа там нават болей. У лізе Европы 40 і у лізе чэмпіёнаў 60. Я думаю, што гэта якраз адпавядае турнірам, адпавядае іх статусам, і гэта прыемна, бо ўжо не будзе такіх цэнаў. Я памятаю проста цэны, калі было 90 евро цана на гасцевы сектар, і памятаю жарт з гэтай нагоды ультрас Шальке 04. Яны прыехалі, я не памятаю, які гэта быў стадыён, магчыма, што гэта было дзесьці ў Брытаніі, можа быць, у Манчестары, і яны напісалі, зрабілі тэкставік, што 90 евро за паядынак, за гасцевы сектар, гэта занадта дорага, гэта гульня, а не секс па тэлефоне. Вось это быў такі жарт. Ну, вось хочацца, наконт Нямецчыны наогул, вось калі хто не ведае, у Нямецчыне клубы не маюць аднаго ўладальніка. Там вось правіла, калі я не памыляюся, 50+1 называецца. Там большасцю валодаюць заўзятары, і адна з галоўных прычынаў, чаму гэтая сістэма ёсць, гэта каб цэны на квіткі заўсёды былі нізкія, бо немцы лічаць, што футбол гэта штосьці, што кожны павінен мець магчымасць глядзець, каб кожны меў магчымасць пайсці і паглядзець на матч. І таму яны, канешне, пераносяць гэтае сваё жаданне таксама і на еўрапейскія матчы. А хочацца ўсё ж такі, мне здаецца, што гэта важна, што мінская Дынама гуляе ў лізе канферэнцыі. Калі ў апошні раз наогул беларускія клубы гулялі ў еўракубках? Ну, магчыма, гэта і было мінская Дынама ў лізе Еўропы, яны тады прайшлі. Я не памятаю ўжо. Ну, гэта было вельмі даўно. Гэта было, калі трэнерам працаваў Владзімир Журавель, тады яны яшчэ выходзілі. Бо кожны сезон я просто гляджу на вынікі кваліфікацыі і разумею, што нам яшчэ чакаць і чакаць, калі ўсё будзе лепей, калі мы павернемся на нейкі наш мінулы ўзровень. Але вось хочацца сказаць, што з такой сістэмай можа і штосьці атрымаецца у Дынама. Мне здаецца, што вось гэтая сістэма можа дапамагаць камандам, которые не фаварыты, скажем так. Ну, як бы для Дынама, мне падаецца, увогуле
Канешне, яны б хацелі там у лігу чэмпіёнаў, напэўна, да, але вось ліга канферэнцыі гэта іх турнір пры ўсёй павазе, як бы і цудоўна, што яны сюды прабілись там, Максимум звалілись гэта Ліга спачатку. Еўропы, а так. Ну, Ліга звалілись канферэнцый. там у лігу Еўропы, а Мгм. потым як бы Мне апынуліся здаецца, ў што лізе. гэта нават лепей. Я ўсё ж Так, такі так, лічу, я ж што пра што і кажу. клубам нашых узроўняў лепей гуляць больш, але ў лізе канферэнцыі, чым пару матчаў у лізе Еўропы. Ну да, у лізе Не, ну канферэнцыі так, там у іх ёсць шансы, там у іх ёсць нейкія Да. магчымасці, і каманды там такія не самыя моцныя. Той же Хартс, дарэчы, Хартс, з якім дынамаўцы пачынаюць, ён правёў такі бляклы, такі нікчэмны паядынак з Вікторыяй Пэлзень дома, саступіў і проста настолькі здзівіў заўзятараў, радаваліся тады такі, акрамя чэхаў, яшчэ заўзятары Хіберніяна. Ну а так гэта проста ні ў якую фортку не ўваходзіць, і таму я думаю, што ў Дынама ёсць шансы ўжо самым першым паядынку нешта паказаць. А гуляць яны будуць у Азербайджане. То бок да, для Динамо ёсць шанец тут нават паспрабаваць там прабіцца ў нейкі плэй-офф, там штосьці зачапіць. Ну, безумоўна, гэта будзе складана, але тут шансаў больш, чым у лізе Еўропы, там той же. Я цешуся, што Дынама трапілі на варшаўскую легію і што гэта будзе. Ой, каб я добра памятаў, але мне здаецца, першы матч Дынама, который я спадзяюся, я пагляджу на стадыёне за 13 гадоў, ці там штосьці каля гэтага. Таму на лістапад у мяне ёсць пляны. Ну да, можна схадзіць, паглядзець, чаму не. Так, першыя матчы Лігі чэмпіёнаў яны будуць пад канец верасня. Калі я не памыляюся, там 18 ці Ну, здаецца, 17 стартуюць. Это Могу 17, помыляться, 18, плюс-минус день. 19 там будзе. А, ось, паядынак. 17. 17 ўсё правільна, 17 верасня. Трэба перажыць міжнародную паўзу. І... Так, Ну да, зараз будзе Ліга мне нацый ўжо і- цяжка. Ну да. Я нават не ведаю, ці будзе ў нас падкаст там па лізе нацый праз тыдзень. Думаю, што не. Ну, напэўна, мы выйдзем. Магу толькі сказаць, што у першым коле Лігі чэмпіёнаў адразу будуць гуляць Мілан, Ліверпуль на Сан-Сіро. Манчестер, Інтер. Ну, добра, у першы дзень, скажем так. У першы дзень? Так, калі мы кажам пра першае кола, то можна яшчэ сказаць так: Манчестер Сіці, Інтер. Можна яшчэ сказаць Аталанта, Арсенал можа быць цікавы матч. Безумоўна. І ўсё, і гэта першае кола. З першага... ну, Монако, Барселона менавіта таксама Не, можа... там хапае. можа Атлетик Мадрид, Лейпциг, ПСЖ, Жирона, як бы, Так. ну, вось такое. Таму Ну, як бы, футболу Шахтаром можна сачыць. у гэтым сезоне будзе больш, і гэта Ох, да, добра. вось. Для нас Што- больш, што- для да, футбалістаў сачыць. яшчэ паглядзім. Сачыць за еўракубкамі стала складаней. Так. Так, а гэта яшчэ мы не паразмаўлялі пра Лігу Еўропы і Лігу канферэнцыі, толькі пра Дынама. Таму так, футболу будзе нашмат больш, і паволі ўжо будзем заканчваць. Ну да, мы добра пагутарылі ў гэты раз. Так, гэты раз атрымалася больш інтэнсіўна. Ліга чэмпіёнаў пачынаецца, сезон пачынаецца, ужо паволі і кубкі нацыянальныя пачынаюцца. Таму футболу ўсё і больш і больш, і разам з гульцамі, і мы прыходзім у форму. Таму у нас будзе вось наступны тыдзень перапынак, бо ў гэтыя вікенды у краінах клубы адпачываюць, гуляюць за зборныя, а дзесьці за 2 тыдні ўжо пасля таго, як усе павернуцца, мы павернемся разам з гульцамі і працягнем, як заўсёды, размаўляць пра футбол. Таму дзякуй за ўвагу і да пабачэння.
Пакуль, сябры. Дзякуй, всего найлепшага.